года у мястэчку Нача нарадзіўся Мандалін Александрович Шукевич. На жаль, яго маёнтак не захаваўся, але гэтыя векавыя клёны могуць паказаць, дзе знаходзіўся яго маёнтак. Тут вы бачыце яго на раскопках. А вось гэта капліца, радавое пахаванне сям'і Шукевіча. Добегал ды котко по борочах, да й ушел коленьких і босях. Требуй того котка переняти, дай ж його тіє чоботки жнявочі. Дай за лес, дай за луг покидать их. Буде мою дитяткой вырастать, буде йому Божа й мать, дай співать їх. Для таго, каб мець грошы для археалагічных даследаванняў, ён пабудаваў карчму. У ноч 14 на 15 кастрычніка карчма згарэла. Карчма стаяла ў цэнтры Начы, а зараз ходзіць навіна, яе кастрычніцкаю ноччу спаліла нечая рука. Дырэха памяці народнай не дасць загінуць у гадах. Пустое месца ў цэнтры вёскі, але не ў людскіх сэрцах.